У падарожжа можна адпраўляцца пешшу, можна на чоўні, можна ў падарожжа адпраўляцца на ровары, а лепш за ўсё на Hyundai. І цяпер у падарожжы мы будзем адпраўляцца з маёнтка Падароск. Маёнтак Падароск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікага княства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходнай для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну что, поехали? А по дороге слухаем свое. Шановному панству добрага дня! Знаёмцеся, вёска Дубна, а знаходзіцца яна ў Мастоўскім раёне Гродзенскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння рэспубліка Беларусь. Вёска Дубна, шановнае панство, а знаходзіцца якраз вось на правым беразе Нёмана. І тут калісьці па абодва берагі гэтай ракі раслі дубравы. Адсюль назова Дубна ад гэтых дубраў. Ну і ў дубравах людзі тут аселі, канешне, вельмі даўно. Тут вось археолог Леў Клейн у 50-е гады мінулага стагоддзя па абодва берагі вось Нёмана знайшоў селішчы з рэшткамі печаў. Ну, карацей, даўно людзі жывуць на берагах Нёмана. Шкада, што вось мала ведаем мы пра тыя колішнія часы. Мясцовыя жыхары вось расказваюць такую одну цікавую сваю легенду. Кажуць, што гэта адбылося недзе на пачатку мінулага стагоддзя. А жыхары пачалі чуць, як ноччу нехта стогне і крычыць вось тут каля Нёмана. Ну і аднойчы, вось недзе на заходзе сонца, тут вудзілі рыбакі з чаўноў сваіх, і да іх выйшаў, кажуць, сівы мужчына з барадой такі вялікі. Ну і кажа ім, вось вы жывеце, гісторыі сваёй не ведаеце, дзедоў, прадзедаў сваіх не шануеце, у рэчку смецце кідаеце, а вы ведаеце, што калісьці Нёман цёк далей багата адсюль, а тут на гэтым вось месцы быў горад і замак. І вось аднойчы напалі на гэты горад варагі, і гэтыя варагі пачалі забіваць людзей. Людзі пачалі бегці да замка, каб схавацца ў ім. А варагі пачалі даганяць гэтых людзей. Ну і вось тут перад гэтым варожым войскам зямля расступілася, і яны пападалі ўсе ў роў. І роў хутка напоўніўся вадою. І вось так Нёман выратаваў жыхароў сваіх берагоў. І вось жыхары кажуць, што гэта да рыбакоў тады выходзіў сам бацька Нёман.
Каля вёскі тут ёсць возера, якое завецца царкоўнае. А яно знаходіцца ў лесе, а патрапіць туды цяжкавата, і я туды патрапіць не змог. Але калі ў вас атрымаецца, абавязкова пабывайце на гэтым возеры. Ну і расказвае, што калісьці там, дзе возера, стаяў храм, а каля храма у Дубраве там жылі адны святары. Ну і вось прыехалі слугі князя на коні да гэтых святароў і сказалі ім, каб яны пераходзілі ў новую веру, але тыя наадрэз адмовіліся. Тады слугі князя захацелі забіць усіх гэтых святароў, але тут папрыходзілі вось людзі з паселі, што былі каля гэтага храма, і гэтыя слугі князевы паехалі адтуль. А праз пэўны час прыбыў ужо сам князь Вячаслаў са сваёю дружынаю. Ну і вось святары і людзі, што былі каля храма, пабачылі, што адбіцца не змогуць, і кажуць: няхай лепей замест храма і нас тут стане возера, а веры продкаў мы не здрадзім. І царква, вось храм увесь, пайшоў пад ваду, а на тым месцы з'явілася возера, якое па сённяшні дзень мясцовы называюць царкоўнае возера. Па ўсім відаць, шаноўнае панство, што калісьці вось тут ля Нёмана у Дубраве было паганскае капішча, і магчыма, што вось тут якраз і быў адзін з паганскіх цэнтраў усяго гэтага наваколля. А тут жа вось калісьці, дзе вёска, быў княжацкі двор, які ўзгадваецца ў летапісах яшчэ ў 15 стагоддзі пры Казіміру Ягелончыку. А на самым пачатку 16 стагоддзя, у 1505 годзе, вялікі князь Александр, вось двор вялікакняскі гэты Дубна, дорыць князю Канстанціну Хведаравічу Крошынскаму. Ну і ягонай жонцы Ганне, дачцы Івана Кошкі, а таксама іх дзецям. А прыбылі Крошынскія сюды вось да нас з-пад Смаленска. А ўся справа ў тым, шаноўнае панства, што, як сказана ў дакументах, маскоўскі князь-непрыяцель, землі Крошынскія пад Смаленскам забраў, а людзей усіх у палон пагнаў. І таму вось наш вялікі князь Александр узамен смаленскіх зямель і падараваў князю Крошынскаму вось гэты вялікакняскі свой двор. З усімі людзьмі путнымі, цяглымі, з рыбакамі, кавалямі, карацей, з усім тым, што ў двары вялікакняскім было. А пазней вялікі князь Жыгімон Стары пацвердзіў права на валоданне князямі Крошынскімі вялікакняскага двара Дубна, але зрабіў допіс, што гэта ўсё даецца да часу вызвалення ад непрыяцеля смаленскіх зямель дзедзічных князёў Крошынскіх. Але, як вы ведаеце, смаленскія землі мы вызваліць не змаглі, і таму князі Крошынскія засталіся ў Дубна. А калі дачка Канстанціна Крошынскага пайшла замуж за Януша Сапегу, то бацькі яе выдзелілі зямлю вось тут каля Дубна. І там Сапегі збудавалі двор Чарлёны, які пазней стаў знакамітым на ўсё наваколле. Чарлёны — гэта сёння вёска Пладовая, тут каля Дубна. Але вось калі Канстанцін Крошынскі памёр, то ягоная жонка Ганна чамусьці не перапісала вось гэту весь двор Дубна, значыцца, на дачку і на зяця. Мусіць, зять паводзіў сябе дрэнна. А перапісала гэты двор увесь Дубна на каралеву Бонну. І Чарлёны засталіся за Сапегамі, а вось гэта вёска Дубна стала ўласнасцю каралевы Бонны.
Гісторыя гэтай вёскі, пажана панства, вельмі багатая і цікавая. Ну, але я ж не маю права забіраць ваш залаты час, таму коратенька. У 1828 годзе, вось на Нёмане тут была вялізная паводка. Ну і вось вада падмыла высокі бераг, на якім стаяла драўляная царква, і царква абрынулася ў Нёман. Значыцца, ну і мясцовыя жыхары вырашылі будаваць тут новую царкву, ужо цагляную. Ну і пра ўзнікненне тут царквы існуе такая вось легенда. Расказа, шановна панства, што вось гэтую царкву спачатку павінны былі збудаваць у Дубна ва ўкраіне. Ну, але нешта пераблыталі з паперамі і збудавалі тут, у нашым Дубна. Ну, а калі ўжо агледзеліся, то, вядома, разбіраць царкву не сталі. Але кажуць, што ля Пачаева ў Дубна збудавалі такую ж вось, як і тут. Кожны з нас на Божай далоні, кожны з нас адзіны на ёй, а жыццё без любві, што жыццё ў палоне, не жадаю я долі такой. Гэтую царкву збудавалі даволі хутка, за 2 гады. А пачалі будаваць царкву ў 1842 годзе, а скончылі ў 1844 і асвечана царква ў гонар святога Мікалая. І вось у гэтым храме могуць маліцца адразу 3000 вернікаў. І храм у вышыню разам з крыжам цэнтральным 35 метраў. Ну, але вось не ведаю чаму, але пасля паўстання Кастуся Каліноўска, вось праз 20 гадоў храм быў збудаваны, у 1864 годзе чамусьці храм было вырашана рэканструяваць, і крышачку перабудавалі. І вось з таго часу і па сённяшні дзень храм у такім выглядзе і захаваўся. І вось гэты храм ніколі не зачыняўся ні ў час войнаў, ні падчас савецкай улады. Гэты храм трохпрастольны, і тут у храме захаваліся яшчэ роспісы 19 стагоддзя. А вось брама царская самага пачатку 19 стагоддзя. Яе, правда, сюды перавезлі з іншай вёскі. Ну і наогул тут, у гэтым храме, захавалася вельмі шмат старажытных абразоў, таму што калі іншыя храмы ў наваколе закрывалі, то вось абразы перавозілі сюды, у гэтую царкву. Ну а калі цэрквы зноў адкрывались пасля гадоў ліхалецця, то абразы тут забіралі і развозілі па тых храмах. Ну але шмат абразоў то старажытных з іншых храмаў яшчэ захавалася і па сённяшні дзень. Ну і на сённяшні дзень тут у храме ідзе рамонт, якім кіруе бацюшка Мікалай Гляд. Яснейший, тянет
Каля царквы вось захаваліся пахаванні святароў, і тут пахаваны святар Віктар Малевіч, які праслужыў у храме 39 гадоў. Ён, кажуць, быў адным з першых святароў гэтай царквы. Для царквы на цвінтары хавалі памерлых святароў, а тут на гэтых вясковых могілках хавалі памерлых прыхажан. І вось тут на гэтых могілках пахаваны і сваякі нашага беларускага паэта Сергея Крыўца. Сергей Михайлович Крывец, як мясцовы кажуць, крывец, нарадзіўся вось тут, у гэтай вёсцы Дубна, а загінуў ён у 1945 годзе пад Гдыняй. Ну і вось з 1925 года ён быў сакратар гуртка таварыства беларускай школы. Ну, а друкаваць свае вершы ён пачаў у часопісе «Заранка» з 1928 года. Ну і некаторыя са сваіх вершаў напісаў вось тут, у сваёй роднай вёсцы Дубна. Сергей Крывец, паважанае панства, цудоўны паэт. Я вось з ваша дазволу нагадаю вам некалькі радкоў з ягонага верша. «Навесне пачынаюць сады разгарацца ружовымі вішнямі. І няхай будзе, што мае ўжо быць, покуль вішня красы не сыпала, покуль кроў маладая кіпіць я люблю. Не магу не любіць, бачна, доля такая мне выпала». Поспехаў, шаноўнае панства, усё самае найлепшае. Да пабачэння!